Madam Ambassador, welcome to RFE/RL. Thank you for accepting. Спадарня амбасадарка, дзякуй за згоду паразмаўляць з Радыё Свабода напярэдадні першай гадавіны самых незвычайных выбараў у гісторыі незалежнай Беларусі. Якія, па-вашаму, найбольш значныя высновы гэтага году для Беларусі і для амерыканскай дыпламатыі? And for the American diplomacy. Thank you. It's really a pleasure to join you on RFE/RL today. I appreciate the question. This anniversary really is an important one. Дзякую. Я сапраўды вельмі радая быць сёння на Радыё Свабода. Дзякую за пытанне. Гэтая гадавіна сапраўды вельмі важная. Падзеі 9 жніўня 2020 году гістарычныя. Яны ўяўляюць сабой паваротны пункт для Беларусі, у тым сэнсе, што людзі імкнуліся быць пачутымі, і мы прызнаем гэта ў Вашынгтоне. Прызнаем, што падзеі мінулага лета былі паваротным пунктам. Сіла руху, які ўзнік мінулым летам, руху, які заклікаў да адказнасці ўладаў, да таго, каб паважалася воля народу, гэта было недапушчальна, непрымальна для рэжыму. І таму на працягу ўсёй кампаніі, у дзень выбараў і пасля выбараў была такая рэакцыя ўладаў, рэжыму, з мэтай змусіць тыя галасы замаўчаць. Так што мы прызнаем 9 жніўня як неверагодна знамянальную падзею для Беларусі, якая сапраўды сведчыць пра змену настрояў, пра намаганне людзей Беларусі быць пачутымі, калі вырашаецца іх будучыня. Representative truly of a change of mood, a change of effort by the people of Belarus to have a voice in defining their future. Madam Ambassador, Злучаныя Штаты, як і многія іншыя дэмакратычныя краіны Захаду, не прызналі вынікі прэзідэнцкіх выбараў. Вам нават не дазваляюць уехаць у Беларусь. Чаму б у такім выпадку не вручыць свае паўнамоцтвы Святлане Ціханаўскай? Thank you. The question of presenting credentials, it is a formal one, it is a legalistic one. Дзякую. Пытанне аб уручэнні даверчых лістоў – гэта фармальна-прававы акт. Што, на маю думку, сапраўды важна прызнаць, дык гэта перадусім тое, як Святлана Ціханаўская сама вызначае сябе і сваю каманду. Мы бачым яе асобай, якая ўзначальвае гэты дэмакратычны рух. Мы бачым яе голасам беларускага народу. Мы бачым яе важным лідарам каардынацыйнай рады. Застаецца фактам, што ў сувязі з выбарамі мінулага лета мы не ведаем, якім быў падлік галасоў. Таму мы ў Злучаных Штатах Амерыкі, вядома ж, не ў стане сказаць, хто быў пераможцам на выбарах. Да чаго мы заклікалі і будзем надалей заклікаць, дык гэта да дыялогу з удзелам усіх бакоў, які прывядзе да новых выбараў пад эгідай АБС і міжнародных назіральнікаў, якія мусяць адбыцца пасля безумоўнага вызвалення ўсіх палітычных вязняў. І вынікам гэтага будзе абранне новага легітымнага лідара Беларусі, і мы з нецярпеннем гэтага чакаем. That is what will take us to a legitimate new leader of Belarus, and we really look forward to that. Шмат разоў гаварылася, што выхад з цяперашняй сітуацыі – гэта новыя прэзідэнцкія выбары. Так кажа Святлана Ціханаўская, лідары апазіцыі, Еўразвяз, АБС, Злучаныя Штаты. Што вы думаеце пра магчымасць удзелу ў гэтых выбарах Александра Лукашэнкі? I think fundamentally these are questions to be resolved in that. Думаю, што ў прынцыпе гэта пытанні, якія мусяць вырашацца ў тым дыялогу, які прывёў бы да новых выбараў. Гэтае пытанне мусяць вырашаць беларусы. Безумоўнае вызваленне палітычных вязняў тут абсалютна прынцыповае. Важна памятаць, менавіта таму, што папулярнасць кандыдатаў, якія выступалі супраць Лукашэнкі ў 2020 годзе, набірала сілу, Цэнтральная выбарчая камісія адмовіла ім у рэгістрацыі, і яны не змаглі ўдзельнічаць у выбарах, і былі або змушаныя да эміграцыі, або затрыманыя, арыштаваныя і абвінавачаныя ў злачынствах. І іх галасы, іх погляды грамадзянаў, якія страцілі свабоду ў месяцы ад часу выбарчай кампаніі і выбараў мінулым летам, надзвычай важныя для вырашэння такога пытання. Святлана Ціханаўская мела гістарычную сустрэчу з прэзідэнтам Байденам. Маглі б вы патлумачыць, у чым палягае значэнне такіх сустрэчаў, якія іх наступствы, каму адрасаваныя іх пасланні? Thank you. I fully agree with you. It was an absolutely historic visit, and
Я цалкам з вамі згодная, гэта быў абсалютна гістарычны візіт і сапраўды гістарычная сустрэча. Візіт спадарыні Ціханаўскай у Вашынгтон быў сапраўды самым значным візітам беларускага лідара ад 1993 году. Яе прыняў не толькі прэзідэнт Байден, але і дзяржаўны сакратар, і намесніца дзяржсакратара ў палітычных пытаннях у дзярждэпартаменце, і намесніца дзяржсакратара ў пытаннях дэмакратыі і правоў чалавека. Яе прыняла кіраўніца Агенцтва міжнароднага развіцця. Гэтыя дыскусіі ва ўсіх сэнсах былі для нас нагодай пачуць сапраўдны голас з Беларусі. Голас асобы, якую глыбока закранулі падзеі мінулага лета, якая ўзяла на сябе задачу прасоўвання дэмакратыі і вяршэнства закону, заплаціўшы высокую асабістую цану, і якая самаахвярна прыняла на сябе ролю лідара, калі іншыя апынуліся ў зняволенні ў Беларусі. Тое, што яна мае расказаць пра несправядлівасць, учыненую беларускаму народу ад часу мінулага лета, важна выслухаць непасрэдна. У гэтым была асаблівая важнасць яе візіту. У яе была магчымасць навязаць кантакт з лідарамі кангрэсу. Я таксама хацела б гэта падкрэсліць як важны момант. Падчас усіх гэтых дыскусіяў мы разважалі над тым, як мы можам паўплываць на тое, што адбываецца сёння ў Беларусі, як прывесці да таго дыялогу і новых выбараў. І яшчэ мы гаварылі пра тое, як Злучаныя Штаты і нашы партнеры ў Еўропе маглі б найлепей падтрымаць тых, хто дамагаецца вяршэнства закону і большай дэмакратыі ў Беларусі, каб галасы людзей былі пачутыя. Can I ask you a question a little bit? Я хацеў бы задаць вам трохі паліталагічнае пытанне ці нават геапалітычнае. Святлана Ціханаўская і іншыя лідары апазіцыі падчас сустрэчы з дзяржсакратаром Блінкенам, іншымі палітыкамі падкрэсліваюць, што крызіс у Беларусі не мае геапалітычнага вымярэння. Гэта не выбар паміж Масквой ці Захадам. Аднак і Менск, і Масква робяць усё, каб гэтае пытанне было менавіта геапалітычным. Ці не маглі б вы сказаць, ці абмяркоўвалася пытанне Беларусі на сустрэчы Байдена і Пуціна ў Жэневе? Biden-Putin summit in Geneva. Let me take this question back to where I think Madam Tsikhanouskaya takes this question on a regular basis. Дазвольце мне перанесці гэтае пытанне ў тую плоскасць, у якой яго рэгулярна разглядае спадарня Ціханаўская. Гэта значыць прызнаць, што па сутнасці гаворка ідзе пра змаганне народу Беларусі з дыктатарам, пра іх жаданне, каб улада іх пачула і каб улада несла адказнасць за свае дзеянні. Гэта па сутнасці пытанне, якое стаіць перад Беларусю і беларусамі. І чым больш улада стараецца заглушыць гэтыя галасы, закрыць незалежныя СМІ, запалохаць праваабарончыя арганізацыі, актывістаў унутры Беларусі і за яе межамі, тым даўжэй працягваецца гэты палітычны крызіс. Прэзідэнт Байден гаварыў пасля сваёй сустрэчы з прэзідэнтам Расіі Пуціным у Жэневе пра тое, што Беларусь была сярод тэмаў перамоваў. Не думаю, што я магу нешта дадаць да таго, што ўжо сказаў прэзідэнт. Няма пытанняў наконт таго, што адбываецца ў Беларусі. Будучыня Беларусі будзе мець уплыў на ўсіх яе суседзяў, у тым ліку на нашых партнераў і саюзнікаў у рэгіёне. Так што гэта па сутнасці пытанне пра Беларусь, і гэта ўнутры беларускае пытанне. Мы ведаем шмат пра санкцыі і пляны новых санкцыяў супраць рэжыму. Але ці адбываецца паралельна дыпламатычны дыялог, ці тлумачацца пазіцыі, ці выслухоўваюцца тлумачэнні афіцыйнага Менску? I would acknowledge, and I think it's important to be clear, certainly on our part in the United States, Я б прызнала, і думаю, важна тут унесці яснасць, мы з боку Злучаных Штатаў не разрывалі дыпламатычных дачыненняў. Дыпламатычны канал існуе, і ён працуе. Але мы бачым, што дыпламатычныя размовы з рэжымам у Менску рэдка прыводзілі да ўзаемадзеяння і рэакцыі. І мы выявілі, што мова ціску, мова такіх цвёрдых інструментаў, як санкцыі, вось што, як выглядае, мае найбольшы эфект у давядзенні да беларускіх уладаў пазіцыі Захаду, у пратэсце супраць гэтых міждзяржаўных рэпрэсіяў, у непрыманні запалохвання і пагроз, няздольнасці Беларусі выконваць свае міжнародныя абавязанні.
Так што пакуль рэжым будзе ігнараваць свае абавязанні, мы будзем надалей шукаць дадатковых сродкаў ціску, каб уплываць на механізмы прыняцця рашэнняў унутры Беларусі. Спадарня амбасадарка, у вас адно з самых незвычайных амбасадарстваў у сучаснай гісторыі. Ці прынялі б вы прызначэнне, калі б ведалі, як яно павернецца? You're right. This is a fairly unusual position in which I have found myself. Ваша праўда, я сапраўды апынулася ў даволі незвычайнай сітуацыі. Тым не менш, магчымасць падтрымаць народ Беларусі, стаць побач з ім, паспрыяць пашырэнню амерыканскіх каштоўнасцяў, быць часткай каманды прэзідэнта Байдена, дзяржсакратара Блінкена ў часе, калі ў Вашынгтоне як ніколі назіраецца адзінства ў гэтым пытанні, усё гэта сапраўды выключная справа. Я заўсёды сцвярджала і сцвярджаю, што незалежна ад таго, дзе я працую над гэтымі праблемамі, з нашымі партнерамі, са штабам Святланы Ціханаўскай, з сябрамі каардынацыйнай рады ў Вільні, ў Варшаве, з тымі, хто цяпер у Кіеве, мы будзем працягваць гэтыя намаганні. І я прымаю гэты выклік, дзе б я ні была. Those who find themselves in Kyiv, we will continue these efforts, and I welcome the challenge no matter where I am. А як ваша беларуская мова? In progress. У працэсе. Thank you so much. Дзякуй. Дякую.